Хвалёны Езус Хрыстус. Працягваем нашу цудоўную нядзелю, малітоўную, і молімся, просячы Бога праз заступніцтва Маці Божай Суцяшэння, каб Ён падараваў нам мір і справядлівасць, каб выцер слёзы тым, хто пакутуе з прычыны ўзброеных канфліктаў, а таксама за сучасных мучанікаў за веру. Молімся вяночак да Божай міласэрнасці. Пан Езус прадыктаваў святой Фаустыне ў Вільні 13-14 верасня 1935 года як малітву для суцішвання Божага гневу і перапрашэння за грахі нашыя і ўсяго свету. Праз гэты вяночак ты выпрасіш усё, калі тое, аб чым просіш, будзе згодна з маёю воляю. Калі пры паміраючым чытаць гэты вяночак, суцішыцца Божы гнеў і бязмежная міласэрнасць агорне душу. Айца і Сына і Духа Святога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, крыжаваны, памёр і быў пахаваны. Узышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, Табе цела і кроў, душу і боскасць Езуса. Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Даруй. Цела і Кроў, Душу і Бога, мілейшага. А перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балесных, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Будзь міласэрны да нас і да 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 ўсяго свету. Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Будзь міласэрны да нас і да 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 ўсяго свету. Змілуйся над намі і над усім светам. Змілуйся над намі і над усім светам. Змілуйся над намі і над усім светам. Давяраем Табе. Давяраем Табе. Давяраю Табе. Давяраю Табе. Давяраю Табе. Давяраю Табе. Памолімся літанія да Маці Божай Суцяшэння. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча міласэрнасці, мілуйся над намі. Сыне, даўца спакою, Духу Суцяшыцель, Святая Марыя, Маці надзеі нашай, суцеш нас. Святая Марыя, Маці шляху нашага, Святая Марыя, Маці Святла Божага, Поўня Ізраэля, прадвесце часоў нашых, зорка новага свету, Маці Божая, Маці Месіі Збавіцеля, Маці збаўленых, Маці ўсіх народаў, Панна маўклівая, Панна, якая слухае, Панна, якая пакланяецца Богу, Слуга Пана, Слуга Слова, Слуга адкуплення, Слуга выбраных, Вучаніца Хрыста, Сведка Евангелля, Сястра для людзей, Пачатак Касцёла, Маці Касцёла, Вобраз Касцёла, Марыя, благаслаўлёная паміж жанчынамі, Марыя, веліч жанчыны, Жанчына, верная ў чаканні, Жанчына, верная ў давераным табе заданні, Жанчына, верная ў паломніцтве, Жанчына, верная пад крыжам, першая ў таямніцы ўваскрасення, Перліна спаслання Духа Святога, Зорка евангелізацыі, Ты, якая яснееш прысутнасцю, у малітве нястомная, на просьбы нашыя адкрытая, Ты, якая дапамагаеш нам прысутнасцю, надзея ўбогіх, давер пакорных, падтрымка пагарджаных, суцяшэнне прыгнечаных, абарона нявінных, адвага пераследаваных, суцяшэнне выгнаннікаў, Ты, якая заклікаеш да свабоды, Ты, якая яднаеш усіх нас, Ты, якая абвяшчаеш спакой народам, мацярынскі знак аблічча Божага, знак блізкасці Айца, знак міласэрнасці Сына, знак дзеяння Духа Святога. Хрысце, уладар гісторыі, змілуйся над намі. Хрысце, Збавіцель чалавека, змілуйся над намі. Хрысце, надзея стварэння, змілуйся над намі. Ты наш прытулак у Пані, дапамога ў няволі і смутку. Молімся. Пане Езу Хрысце, Ты даў нам сваю маці, Панну Марыю, якую ў гэтым слаўным абразе мы ўшаноўваем як маці суцяшэння. Просім, каб мы, шчыра просячы ў яе дапамогі, заслужылі на плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Акт аддання ў апеку Маці Божай Суцяшэння. Наймілейшая Маці Суцяшэння, ты столькі гадоў выціраеш слёзы, лечыш хваробы душы і цела, указваеш загубленым шлях да збаўлення, прымі маю любоў і адданасць. Праз Тваё беззаганнае сэрца аддаю Езусу ўсё сваё жыццё. Вядзі мяне шляхам паяднання з Богам і дапамагай мне ўзрастаць у жывой веры і любові. Табе, о Маці, аддаю ўвесь Касцёл, святога Айца, біскупаў, святароў і асобаў, прысвечаных Богу. Будзь суцяшэннем для смуткуючых і церпячых, духоўна і фізічна. Умацоўвай жывую веру ў нашай моладзі і ратуй яе ад небяспекі маральнага зняволення. Ахіні плашчом сваёй апекі нашыя сем'і, каб моцныя Богам яны давалі сведчанне хрысціянскага жыцця. Маці Суцяшэння, выпрасі ўсім нам духа малітвы і ахвярнасці, каб мы маглі радавацца сузіраннем Езуса, які ёсць дарогаю, праўдаю і жыццём. Амен. Малітва да Маці Божай Суцяшэння. О Маці Божая Суцяшэння, Маці Суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення, суцяшай, о Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўя. даверам, падрабязным Богу волею, сынам послом. Собою, послом. Амен. Цэлую нядзелю і дзень і для вас. Молитесь о смерти. Если это вы сын и хлеб. Давайте, пожалуйста. Давайте. Да. Каб не вы, то... Ну что? Калі каб не вы, то половину. Возможно. Тільки. Дякуем, Пане Езу, за гэты дзень, дзень нашай прысутнасці тут, дзень, і мы можам пастаяць перад Тваім абліччам час выстаўлення Найсвяцейшага Сакрамента. Вельмі спадзяемся, што бачыш нас, чуеш нашы інтэнцыі, нашы словы, словы нашай малітвы. Спадзявацца, што мы прычынімся да лепшага, да навяртанню нашага асабістага, але толькі да навяртання людзей, клікання быць можа. Просім сапраўды Тваёй міласэрнасці ў дачыненні да нас, да нашых блізкіх, родных. Просім аб дары суцяшэння нашай мамы Марыі, Маці Божай суцяшэння. У гэтых словах столькі радасці і столькі спакою, цеш нас у хвілінах роспачы, адчаю, мимо нават ненавісці, зайздрасці. Колі гэта нас не пераследавала, каб малітва, якую мы накіроўваем да Цябе, да трону Твайго ўладарства, заўсёды была пачутая, каб нашыя вочы, нашыя сэрцы былі адкрытыя подых Духа Святога. Мы заўсёды надзеі глядзелі ў будучы дзень, даверам адносіліся да кожнага ўчынку ў нашым жыцці, дзеяння другіх людзей у нашым жыцці. Мы сапраўды ставілі Бога на першае месца, глядзелі на ўсе справы пункту гледжання вечнасці, вечнага збаўлення і адкрыцця нам пасля зямнога і вандроўкі варотаў, пры брамы эти, якой, которая прывядзе нас тых адказаў, якія, быць можа, мы на зямлі не ў стане знайсці. Молимся на святым Ружанцы, будем молиться таямніцы балесныя, блажанні з маці Терезой из Калькутты. Айца і Сына і Духа Святога. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба. Сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, Уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Таямніца балесная першая, малітва Езуса ў садзе аліўным. Просім, Пане Езу, каб мы праўды апынуліся ў гэтым месцы, калі Ты перад абліччам хуткага Твайго адыходу з зямлі маліўся і прасіў Твайго Айца Нябеснага аб дапамозе, акту даверу да Яго, каб мы сапраўды перажывалі кожную таямніцу прысутнасці Духа Святого. Гэта былі для Езуса самыя цяжкія хвіліны ў жыцці. Лічыцца, што мука ў садзе аліўным была больш пакутлівай, чым само ўкрыжаванне. Бо ў аліўным садзе былі ўкрыжаваныя яго сэрца і душа, а на крыжы яго цела. Аб тым, што ў той момант Езусу было вельмі цяжка, сведчаць словы, сказаныя апосталам: «Чаму вы не маглі адну гадзіну чуваць са мною?» Адсюль мы ведаем, што яму вельмі патрэбнае было суцяшэнне. Езус наказвае: «Чувайце і маліцеся». Толькі ў чуванні і малітве мы можам застацца яму вернымі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца балесная, каванне Езуса. Як жа было цяжка Езусу, калі Ён мусіў цярпець бічаванне, калі плявалі Яму. Паглядзі на Яго момант цярпенне, боль, смутак, уніжэнне, то самотнасць. Гэта ўсё пацалунак, знак таго, што ты вельмі моцна стамліўся. Так, што ён ад нічога. Будзем жа вучыць, якая маці, кажа, ты не. Хто не ходит. Ойча наш, каторы есць, прыйдзі валадар, воля, дзякую. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная Ты благаслаўлёная, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная благаслаўлёная, благаслаўлёная, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная благаслаўлёная, благаслаўлёная, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя Божая, благаслаўлёны Ты. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя Божая, благаслаўлёны Ты. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя Божая, благаслаўлёны Ты. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя Божая, благаслаўлёны Ты. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя Божая, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя Божая, благаслаўлёны Ты, благаслаўлёны. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Слава. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Марыя без граху. Маліся за нас, хто цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Будем просить. Будем учить. Спокойно. Так легко. Ты близко. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя, благаслаўлёны і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя, благаслаўлёны і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя, полная, благаслаўлёная, благаслаўлёная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя, благаслаўлёная, благаслаўлёная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Марыя, благаслаўлёная і благаслаўлёны. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя, благаслаўлёная і благаслаўлёны. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Марыя, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хрысце лейсан, Кіры лейсан, Хрысце, выслухай нас, змілуйся над намі, мілуйся над намі, мілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, маліся за нас, маліся за нас, молися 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 за нас, Политику. Jezus. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Хай Марыя. Благаслаўлёна. Благаслаўлёна. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя. Благаслаўлёная. Благаслаўлёна. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хай Марыя. Благаслаўлёна. Благаслаўлёна. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Como galera, ele trabalhar. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Мария, благословленная и благословленная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Дай Мария. Благословленная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Дай Мария. Благословленная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Дай Мария. Благословленная и благословленная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Дай Мария. Благословленная и благословленная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Дай Мария. Благословленная. Благословленная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Дай Мария. Благаслаўлёны. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, благаслаўлёная, благаслаўлёная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, благаслаўлёная, благаслаўлёная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, благаслаўлёная, благаслаўлёная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Слава. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Марыя, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца. Са мной быў той, хто мог пайсці той, так, мяне сильно это послуга Божия был и застаешься добрым нашим дядей по прикладе Марии, я еще, что Бог тебя выслушал. Отче наш, который есть, святись имя, приди володарство, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем. І не ўводзь нас. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між і благаслаўлёны плод твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная, благаслаўлёная ты між і благаслаўлёны плод твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з табою, благаслаўлёная ты між і благаслаўлёны плод твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная благаслаўлёная. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная благаслаўлёная і благаслаўлёны плод. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, благаслаўлёная ты між і благаслаўлёны плод. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, благаслаўлёная ты і благаслаўлёны. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная благаслаўлёная ты і Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная благаслаўлёная ты і благаслаўлёны. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. І Духу. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху душа. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя. Нараджэнне Езуса Хрыста. Трэба рашуча вызначыць як праўду каталіцкай веры тое, што паўсюдная збаўчая воля Бога у Тройцы Адзінага была споўнена раз і назаўсёды ў таямніцы ўцелаўлення, смерці і ўваскрасення Сына Божага Езуса Хрыста. Пачынаючы з першых вызнаўцаў Езуса, Яго постаць мае такую збаўчую вартасць, што толькі Ён, як уцелаўлёны Сын Божы, па загадзе Айца і ў моцы Духа Святога, праз сваю смерць на крыжы і ўваскрасенне прынёс Божае аб'яўленне і жыццё ўсяму чалавецтву і кожнаму чалавеку. У гэтым сэнсе можна і трэба сцвердзіць, што Езус Хрыстус мае асаблівае і адзінае, толькі Яму ўласцівае, выключнае, паўсюднае і абсалютнае значэнне і вартасць для роду людскога і ягонай гісторыі. Таму Езус ёсць Слова Божае, якое сталася чалавекам для збаўлення ўсіх. Менавіта гэтая адзіная ў сваім родзе выключнасць Езуса Хрыста дазваляе выкарыстаць у адносінах да Яго славутыя словы з Апакаліпсіс: «Я Альфа і Амега, першы і апошні, пачатак і канец». Шчыра ж падзякуем Божаму Дзіцяці за яго нараджэнне Віфлеемскай стаенцы і адначасова пакажам нашую умацаваную веру ў Слова, якое сталася целам, каб здзейсніць справу адкуплення і збаўлення роду людскога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер, заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунак. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Мария, Мать, молись за нас, грешных, теперь и в нашей Мария, Мать, молись за нас, теперь и в смерти Святая Мария, Мать, молись за нас, теперь и в смерти. Святая Мария, Мать, молись за нас, теперь и в смерти нашей. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашы. Нас на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Памолімся да Духа Святога. Езус пакінуў нам Яго як Суцяшыцеля, таксама дар святла, дар розуму, дар праўды, надзеі. Пытанне да Духа Святога. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Духу Святы мудрасці, Духу Святы розуму, Духу Святы рады, Духу Святы мужнасці, Духу Святы умеласці, Духу Святы пабожнасці, Духу Святы боязі Божай, Духу Святы святло прарокаў і апосталаў, Духу Святы наш Суцяшыцелю, будзь да нас літасцівы, даруй нам Духу Святы Божа. Будзь да нас літасцівы, выслухай нас, Духу Святы Божа. Ад празмернага спадзявання на міласэрнасць Божую выбаў нас, Духу Святы Божа. Ад усялякай роспачы ці сумнення ў ласцы Божай выбаў нас, Духу Святы Божа. Ад супраціўлення спазнанай праўдзе веры выбаў нас, Духу Святы Божа. Ад зайздрасці да бліжняга, які мае ласку Божую, выбаў нас. Ад зацвярдзеласці сэрца, ад смерці без пакаяння, ад усялякіх злых і распусных учынкаў і думак, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, ад кары вечнай, праз судадзейную справу Тваю пры зачацці Езуса Хрыста, праз прыйсце Тваё ў языках вогненных. Мы грэшныя Цябе просім, выслухай нас, Духу Святы Божы. Каб Касцёл Твой святы накіроўваць і захоўваць у згодзе меў ласку, каб нас у пабожнасці і пакоры ўзмацніць меў ласку, каб нас сталасцю і мужнасцю адарыць меў ласку, каб думкі нашыя да жадання нябесных спраў узнесці меў ласку, каб нас ачысціць і для годнага жыцця дзеля Цябе прысвяціць меў ласку, каб нас у цярпенні нашым суцешыць меў ласку, каб нас у міласці сваёй упэўніць меў ласку, каб нас усіх да хвалы вечнай давесці меў ласку, каб мы Цябе любілі і дзеля Цябе грахоў асцерагаліся, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Сэрца чыстае стварыў ва мне, Божа, і духа справядлівасці аднавіў душы маёй. Пане, выслухай малітвы нашыя. Молімся. Прыйдзі, Духу Святы, напоўні сэрцы сваіх верных і запалі ў іх агонь Тваёй любові, які сабраў усе народы ў адзінстве веры, каб Твая ласка асвяціла нашыя сэрцы і ахоўвала нас ад усялякага зла, праз Хрыста, Пана нашага. Малітва да Духа Святога. Духу Святы, які сышоў у самым пачатку Касцёла на апосталаў і верных, каб асвяціць іх розум, запаліць сэрцы і ўмацаваць у веры. Просім Цябе, будзь заўсёды таксама з намі, напаўняй нас Тваімі дарамі, прасвятляй у сумненнях, уцяшай у смутку, ратуй у небяспецы, выбаўляй ад памылак, падымай пры падзенні, кіруй намі мудрасцю Тваёй, яднай нас узаемнай хрысціянскай любоўю, каб усе мы жылі ў згодзе і святой еднасці, як адна Божая сям'я. Давядзі ўсіх нас да шчаслівай вечнасці, каб там з усімі анёламі і святымі мы выказвалі Табе ўдзячнасць і хвалу на векі вечныя. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. И отпусти нам, как и мы отпускаем виноватым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. І на векі вечныя. Малітва аб сямі дарах Духа Святога. Дух Найсвяцейшы, Уцяшальнік, які асвячаеш душы нашы, дай мне дар мудрасці, каб асягнуў я і палюбіў спрадвечную праўду, і ніколі не аддаваў перавагі багаццям гэтага свету перад вечным. Асвяці мяне дарам розуму, каб спасціг, наколькі дазваляе недасканаласць людская, абвешчаная табою праўды веры. Асвяці мяне дарам рады, каб быў разважлівым пры небяспецы жыцця на зямлі і здзяйсняў волю Божую. Дай мне дар мужнасці, каб перамагаў спакусы ворага і пераносіў магчымае пераследаванне. Адары ўмеласцю, каб пераканаўся я ў сваёй нязначнасці і ў велічы спраў табою створаных, каб усё адносіў да Бога паводле пачуцця сэрца Езуса і пагарджаў марнасцю гэтага свету. Дай мне дар пабожнасці, каб прывіў у сабе любоў да разважання ў малітве і ў тым, хто адносіцца да службы Божай. Дай мне дар боязі Божай, каб старанна ўхіляўся ад усяго, што магло б пакрыўдзіць цябе, каб баяўся граху больш, чым смерці, і гэта толькі з-за любові да цябе. Да гэтых усіх дароў, о Духу Святы, дай дар пакаяння, каб аплакваў грахі свае, і адары духам пакуты, каб мог аддзячыць Божай справядлівасці. Напоўні, Духу Святы, сэрца маё Божай любоўю, ласкаю і вытрымкаю, каб жыў я па-хрысціянску і памёр смерцю праведнаю. Амэн. Я схілюю надзею, я бачу голас Твой, перад веліччу Тваёй я схіляю, надзеюся, я бачу голас Твой. Ты, Дух Святы, освяти, упокой, принеси, перед величью Твою я схиляю, надеюсь, перед величью Твою я схиляю, надеюся, я бачу голас Твой. И перед величью Твою Три, 45, няхай. 1, 7. Отца и Сына и Духа Святого. Працягваем нашу ружанцовую малітву. Канешне, агульная інтэнцыя ў рамках тыдня Маці Божай Суцяшэння. Молімся, просячы Бога пра заступніцтва Маці Божай Суцяшэння. Ён падараваў нам мір і справядлівасць, каб выцер слёзы тым, хто пакутуе з прычын узброеных канфліктаў, таксама за сучасных мучанікаў за веру. Будзем маліцца таямніцы святла, разважаючы разам са святым айцом Іо Петрыльчэным. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса А Сына Яго адзінага, Пана нашага, зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з мучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, на трэці дзень уваскрос, памёр, пайшоў на неба, праваруч Айца ўсяго, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Святы Касцёл, еднасць святых, воскресенне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства, будзь воля Твая, як у небе, так і на Хлеба нашага дай і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым. І не ўводзь нас, а збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Езус. Святая Марыя, маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер. Таямніца першая. Хрост Езуса ў Іардані. Хрост, дзякуючы якому мы становімся дзецьмі Бога, спадчыннікамі Яго валадарства, гэта сімвал акунання ў смерць Хрыста і ўдзелу ёй. Нанова адроджаныя ў святым сакраменце хросту, мы таксама адказваем на ласку свайго паклікання, імкнучыся наследаваць нашу беззаганную маці і нястомна пазнаваць Бога, каб яшчэ больш пазнаваць Яго, служыць Яму і любіць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўжды, і на векі. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, якія граху. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца Святла. Езус адмаўляе ўсе. Памятаем, Пане адмаўляе ўсе. Нас не звычайна Отче наш, Христе, и Володарство, будзь воля Твая, як на небе, Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны Твой. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёны плод Твой. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, благаслаўлёная ты, і благаслаўлёны Твой. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная і благаслаўлёны Твой. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, благаслаўлёны Твой. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёны Твой Твой. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты і благаслаўлёны Твой Твой. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з табой, благаслаўлёная ты. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу, і Сыну, і Духу. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла чацвёртая. Перамяненне Езуса на гары Табор. У святле перамянення я бачу, як шмат любові заслугоўвае наш Пан, годны праслаўлення, і мая душа ўсё больш і больш распальваецца любоўю да Яго. Застанься са мною, Пане, бо я павінен заўсёды быць побач з Табою, каб не забываць пра Цябе. Застанься са мною, Пане, бо Ты маё святло, і без Цябе я акунаюся ў цемру. Застанься са мною, Пане, і пакажы мне сваю волю. Застанься са мною, Пане, каб я мог пачуць Твой голас і пайсці за Табою. Застанься са мною, Пане, каб я быў Табе верны. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. В імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Сёння нядзеля, дзень, прысвечаны Найсвяцейшай Тройцы. Даручым сябе Божаму провіду. О мой Божа, не ведаю, што мяне сёння чакае. Ведаю толькі, што не напаткае мяне тое, чаго б ты найперш не прадбачыў, не дапусціў альбо не прадвызначыў спрадвеку. Гэта адзінае супакойвае душу маю. Праслаўляю Твае спрадвечныя і неспасцігальныя наказы. З вялікаю пакораю схіляюся перад Тваім абліччам. Праслаўляю любоў і дабрыню Тваю. Усё прымаю, усё ахвярую Табе і злучаю гэта з ахвяраю Езуса Хрыста, майго Збаўцы. Прашу Цябе, толькі ў імя Яго і праз Яго нязмерныя заслугі удзяліць мне ласку цярплівасці у непрыемнасцях і ласку поўнай паслухмянасці волі Тваёй ва ўсім. Амэн. Веру ў Цябе, давяраюся Табе, люблю Цябе, праслаўляю Цябе, о Найсвяцейшая Тройца, адзіны Божа. Змілуйся нада мною цяпер і ў хвіліну смерці маёй, і збаў мяне. Навучы мяне, Пане, выконваць волю Тваю, бо Ты Бог мой, о Божа ўсемагутны, учыні мяне святым. Будзь воля Твая, Найсвяцейшая Тройца, адзіны Божа, змілуйся над намі. Ратуй нас, Пане, бо гінем, ад усялякага граху выбаў нас, Пане. У рукі Твае, Пане, аддаю дух мой. Памолімся трэцюю частку Ружанца Святога, сённяшняй агульнай інтэнцыі. Молімся, просячы Бога праз заступніцтва Маці Божа Суцяшэння, каб Ён падараваў нам мір і справядлівасць і каб выцер слёзы тым, хто пакутуе з прычыны ўзброеных канфліктаў, а таксама памолімся за сучасных мучанікаў за веру. Таямніца першая — уваскрашэнне Езуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Ісус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Ісус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, Благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе паратунку. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Давайте заўсёды хадзіць шляхам той любові. Гэтым шляхом нас натхняюць цяжкія. Шмат. Давайце ж не будзем марудзіць, выйдзем да сваёй нябеснай Айчыны і ўбачым Бога. Там наша радасць будзе поўнай, дасканалай. Мы ўбачым жаніха тварам у твар. Толькі там усе нашы жаданні будуць цалкам споўнены. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між і благаслаўлёны плод Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, благаслаўлёная Ты між і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Айцу і Сыну і Духу. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езус, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Третья частка послання Святого. Дух Божий дает спокой. Навіть передавлівши сам ми, ставши повністю. Усё залежыць ад нашай власнай. Езус, ты огонь, я, палаючы, забыл алтарь твоего, як огонь, и как явное приношение, как ты благодарил моих сердце, я усюду узносил и расположил. Отче наш, который есть имя Твое, и благодарство Твое, Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Дай Мария, благословенная ты женщина, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Дай Мария, полная благословенная ты и благословенная Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Дай Мария, полная благословенная. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. Молися за нас, хто у Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і памажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таємниця четверта. Любов'яча Найсвятішої Панни Марії. І відмінного законна Христа, панування Богу Марії, кваліфікування Христа, Христа такое велике добро. Умою народ, что можно сказать, Богу. Прийти Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная благаслаўлёны плод Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Марыя, поўная ласкі, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Марыя, благаслаўлёная Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святая Марыя, поўная ласкі, благаслаўлёная Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Марыя, поўная ласкі, благаслаўлёная і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Поўная ласкі, благаслаўлёная і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Поўная благаслаўлёная і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Благаслаўлёная Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Літанія да Маці Божай Суцяшэння. Кір'е элейсон. Христе елейсон, Кір'є елейсон. Христе, пачуй нас. Христе, выслухай нас. Ойча міласэрнасці, змілуйся над намі. Сыне даўца спакою, змілуйся над намі. Духу Суцяшыцель, змілуйся над намі. Святая Мария, Мать надеи нашей, сутешь нас. Святая Мария, Мать шляху нашего, сутешь нас. Святая Мария, Мать святла Божого, сутешь нас. Поўня Израиля, сутешь нас. Прадвесце часоў наших, сутешь нас. Зорка нового свету, сутешь нас. Мать Божия, сутешь нас. Мать Мессии Избавителя, сутешь нас. Мать избавленных, сутешь нас. Мать всех народов, сутешь нас. Панна маўклівая, сутешь нас. Панна, якая слухае, сутешь нас. Панна, якая поклоняется Богу, сутешь нас. Слуга Пана, Суціш нас, Слуга Слова, суціш нас, Слуга Адкуплення, суціш нас, Слуга выбраных, суціш нас, Вучаніца Хрыста, суціш нас, Сведка Евангелля, суціш нас, Сястра для людзей, суціш нас, Пачатак Касцёла, суціш, Маці Касцёла, суціш нас, Вобраз Касцёла, суціш нас, Марыя, благаслаўлёная паміж жанчынамі, суціш нас, Марыя, веліч жанчыны, суціш нас, Жанчына, верная ў чаканні, суціш нас, Жанчына, верная ў давераным табе заданні, суціш нас, Жанчына, верная ў паломніцтве, суціш, Жанчына, верная пад крыжам, суціш нас, першая ў таямніцы ўваскрасення, суціш, перліна спаслання Духа Святога, суціш нас, зорка евангелізацыі, суціш нас, ты, якая яснееш прысутнасцю, суціш нас, у малітве нястомная, суціш нас, на просьбы нашы адкрытая, суціш нас, ты, якая дапамагаеш нам прысутнасцю, суціш нас, надзея ўбогіх, суціш нас, давер пакорных, суціш, падтрымка пагарджаных, суціш нас, суцяшэнне прыгнечаных, суціш, абарона нявінных, суціш нас, адвага пераследаваных, суціш нас, суцяшэнне выгнаннікаў, суціш нас, ты, якая заклікаеш да свабоды, суціш нас, ты, якая яднаеш усіх нас, ты, якая абвяшчаеш спакой народам, суціш нас, мацярынскі знак аблічча Божага, суціш, знак блізкасці Айца, знак міласэрнасці Сына, знак дзеяння Духа Святога. Суціш нас, Хрысце, уладар гісторыі, змілуйся над намі. Хрысце, Збавіцель чалавека, змілуйся над намі. Хрысце, надзея стварэння, змілуйся над намі, Ты наш прытулак, о Пане, дапамога ў няволі і смутку. Молімся. Пане Езу Хрысце, Ты даў нам сваю маці, Панну Марыю, якую ў гэтым слаўным абразе мы ўшаноўваем як маці суцяшэння. Дазволь, просім, каб мы, шчыра просячы ў яе дапамогі, заслужылі на плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Акт аддання ў апеку Маці Божай Суцяшэння. Наймілейшая Маці Суцяшэння, Ты столькі гадоў выціраеш слёзы, лечыш хваробы душы і цела, указваеш згубленым шлях да збаўлення. Прымі маю любоў і адданасць. Праз Тваё беззаганнае сэрца аддаю Езусу ўсё сваё жыццё. Вядзі мяне шляхам паяднання з Богам і дапамагай мне ўзрастаць у жывой веры і любові. Табе, о Маці, аддаю ўвесь касцёл, святога Айца, біскупаў, святароў і асобаў, прысвечаных Богу. Будзь суцяшэннем для смуткуючых і церпячых, духоўна і фізічна. Умацоўвай жывую веру ў нашай моладзі і ратуй яе ад небяспекі маральнага зняволення. Ахіні плашчом сваёй апекі нашыя сем'і, каб моцныя Богам яны давалі сведчанне хрысціянскага жыцця. Маці суцяшэння, выпрасі ўсім нам духа малітвы і ахвярнасці, каб мы маглі радавацца сузіраннем Езуса, які ёсць дарогаю, праўдаю і жыццём. Амен. Малітва да Маці Божай Суцяшэння. О Маці Божая Суцяшэння, Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, о Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўе, бо ты аздараўленне хворых, суцяшай убогіх, удоваў і бедных сіротаў, атуляй іх сваёю чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, о Марыя, смуткуючых, плачучых, Несправядліва пакрыўджаных і няшчасных, суцяшай тых, хто ў роспачы. Вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца. Бо ты найлепшая маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая маці суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто цябе ўшаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амен. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша. Табліцу сакрамента, усхваляйма шчыра ўсіх, траціць маць старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Отцу вечнага святла. Амэн. Амэн. Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўнае хвалы Унебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, найсвяцейшы сакрамент, наш нябесны тэстамент. Будзь заўсёды. Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. О, можа, вечнае святло, у Тройцы маеш ты жыццё, дай нам любові шчодры дар, у нашых сэрцах прабывай. У ранку хвалім мы Цябе і молімся прад сном усе. Дазволь жа нам прыйсці туды, дзе ты сам шчасце для святых. Хвала Айцу няхай заўжды, І Сыну, і Духу разам з ім. У жыцці ўзносіцца ад нас, і зараз, і ў вечны час. Амэн. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Дарагія браты і сёстры, сённяшняй імшой мы заканчваем тыдзень малітваў пра заступніцтва Маці Божай Суцяшэння, абраз якой знаходзіцца ў нашым касцёле, абраз, які прыбыў да нас цудоўным чынам, абраз, які паходзіць са старога касцёла яшчэ. Ён дзесьці там вісеў, але для нас гэта было Маці Божае Суцяшэнне, нашае суцяшэнне, суцяшэнне засмучаных. Поэтому у смутках заўсёды мы звяртаемся на яе і просім, каб суцешыла нас. Падчас гэтай святой імшы мы просім Бога Усемагутнага, Божай ласкі, апекі Маткі Божай і айца Фабіяна ў выздараўленні для Геннадзія, дароў Духа Святога для лекараў, урачоў. Я малюся таксама пра заступніцтва айца Фабіяна і Найсвяцейшай Панны Суцяшэння за хворую Тацяну. Няхай Пан Усемагутны дасць ёй патрэбныя ласкі здароўя, за лекараў, якія лечаць яе. Малюся таксама пра заступніцтва айца Фабіяна ў пэўнай справе, якая будзе так заўтра вырашацца. І прашу яго, каб заступаўся ў гэтай справе, прашу Матку Божу Суцяшэнне у гэтую сітуацыю. І малюся за памерлага Івана. Няхай Хрыстос дасць яму радасць жыцця вечнага. А зараз перапросім Бога за нашыя грахі і словамі псальмаў узвялічым Яго веліч. Сядайце, калі ласка. Пан сказаў майму Пану, усе разам, сядай праваруч цябе. Алілуя. Пан сказаў майму Пану, сядай праваруч мяне, Пакуль не пакладу ворагаў тваіх да падножжа твайго. Будзеш валадарыць сярод ворагаў тваіх. Пан прысягнуў і не пашкадуе, ты святар навекі на ўзор Мельхізэдэка. Па дарозе нап'ецца з патоку, таму падыме галаву. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Пан сказаў майму Пану, сядай праваруч мяне. Алілуя. Міласэрны Пан, алілуя. Вялікія справы Пана, жаданыя для ўсіх, хто іх любіць. Учыніў памятнымі свае цуды, ласкавы і міласэрны Пан. Моц сваіх справаў абвясціў свайму народу, каб даць яму спадчыну язычнікаў. Умацаваныя на векі вякоў, устаноўленыя ў праўдзе і справядлівасці. Ягонае імя святое і грознае. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Учыніў памятнымі свае цуды, міласэрны Пан, алілуя. Бог наш усемагутны, алілуя. Алілуя, узносьце хвалу нашаму Богу, усе ягоныя слугі, і тыя, хто яго баіцца, малыя і вялікія, алілуя. Алілуя, бо настала вяселле Баранка, і падрыхтавалася жонка ягоная, алілуя. Была спрадвеку, цяпер і заўсёды. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча Усемагутны, Пане Сыне, адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Найвышэйшы, Езу Хрысце, з. Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Ласкавы Ойча, Ты праз Сына Твайго адкупіў нас і ўчыніў сваімі ўсынаўленымі дзецьмі. З айцоўскай дабрынёю глянь, просім, на ўсіх, хто верыць у Хрыста, і адары іх сапраўднай свабодай і вечнай спадчынай праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Мудрасці Саламона. Хто з людзей можа спазнаць Божы намер, або хто можа зразумець, чаго жадае Пан? Разважанні смяротных нясмелыя і рызыкоўныя задумы нашы, бо тленнае цела прыгнятае душу, а земляны шацёр абцяжарвае поўны клопатаў розум. Мы з цяжкасцю разгадваем тое, што на зямлі, і з намаганнямі знаходзім тое, што пад рукамі. А хто ж зможа даследаваць тое, што ў нябёсах? Хто спазнаў твой намер, калі б ты не даў мудрасці і не спаслаў Святога Духа звыш? І так выпрасталіся сцежкі зямных жыхароў, і людзі навучыліся таму, што прыемна табе. Гэта Слова Божае. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Ты вяртаеш чалавека ў пыл і кажаш: «Вяртайцеся, сыны Адама». Бо тысяча гадоў перад вачыма Тваімі, як дзень учарашні, які мінуў, або як адна начная варта. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Нібы разводдзем іх змываеш, яны становяцца нібы ранішні сон, як трава, што расце. Раніца цвіце і зелянее, а ўвечары вяне і сохне. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Навучы нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца. Вярніся, Пане, колькі ж яшчэ, пашкадуй слугаў сваіх. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Напоўні раніцу нас сваёй міласэрнасцю, і мы будзем цешыцца і весяліцца ва ўсе дні нашыя. Няхай прыхільнасць Пана Бога нашага будзе над намі, і працу нашых рук умацуй, умацуй справу рук нашых. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філімона. Умілаваны, Я, Павел, будучы старцам, а цяпер і вязнем Езуса Хрыста, прашу цябе за майго сына Анісіма, якога нарадзіў я ў кайданах. Адсылаю яго да цябе, а ты прымі яго. Гэта маё сэрца. Я хацеў затрымаць яго пры сабе, каб ён замест цябе паслужыў мне ў кайданах за Евангелле. Але без тваёй згоды нічога не хацеў бы рабіць, каб добрая справа твая была не з прымусу, а з добрай волі. Бо, можа, ён дзеля таго аддаліўся ад цябе на пэўны час, каб ты прыняў яго назаўсёды ўжо не як слугу, але большым слугу, як брата умілаванага. Асабліва для мяне, а тым больш для цябе, і паводле цела, і ў Пану. Таму, калі лічыш мяне супольнікам, ты прымі яго, як мяне. Гэта Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пакажы слузе Твайму святло свайго аблічча і навучы мяне Тваім пастановам. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час шмат людзей ішло за Езусам. Звярнуўшыся, ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, той не можа быць вучнем маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову? Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, хто ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: «Гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць». Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000? Калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцоў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Гэта слова Пана. Сядзьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Напэўна, сённяшняе Евангелле даволі складанае для зразумення, што мае на ўвазе Хрыстос, калі ён гаворыць, што дзеля мяне вы павінны адрачыся, пакінуць усё, што вам самае блізкае, што вам самае дарагое. Напэўна, каб зразумець гэта Евангелле, мы павінны раздзяліць жыццё чалавека на две часткі: духоўная частка і матэрыяльная частка. Мы ведаем, што матэрыяльная частка жыцця чалавека вельмі моцна залежыць ад яго духоўнага складніка. Нават у прымаўках многа што ад здаровай душы, то есть душа, якая трывае пры Богу, душа, якая трывае ў веры, душа, якая мае Бога вышэй за ўсё, заўсёды справіцца з усялякімі клопатамі жыццёвымі. Заўсёды справіцца. Гэта не бывае такога, што не спраўляецца, заўсёды справіцца. Напэўна, гэтая душа — это не толькі, прабачце, нейкае, вось есть такое слово, такое, не ведаю, цялепкало такое, знаете, чалавек, ну все равно, што як будзе. Але умее сябе паставіць перад другім чалавекам з пункту бачання веры. Калі мы бачым, што нешта не так робіцца ў другім чалавеку, заўсёды мы можам паставіць гэтаму чалавеку веру сваю, Езуса Хрыста і сказаць яму, што калі я выбіраю тое ці іншае, я ўсё выбіраю дзеля Езуса Хрыста, бо мне Бог вышэй за ўсё. Вышэй Бог за бацькоў, вышэй Бог за жонку, за дзяцей, як кажа Хрыстос, за братоў, сясцёр, за ўсё, што нават за жыццё. Калі трэба выбраць тую ці іншую сітуацыю, напрыклад, выбраць, напрыклад, я толькі хацеў бы выбраць нейкая гулянка, і ў гэты дзень трэба нейкая малітва, якую ты абавязаны споўніць ці быць абавязкова на імшы святой. Ну, напэўна, чалавек павінен выбраць святую імшу, выбраць Божае. Бо калі чалавек выбярэ другое і вось гэтым Божым прынізіць Божае перад тым другім, тое, якое праходзячае, тое, якое не мае сэнсу, можа для чалавека ўсё гэта, на жаль, дрэнна скончыцца. Я вам апавядаў тую гісторыю, кажуць, пісьмо з пекла, так называемое, чалавека, якая жалілася, мела такое як бы бачанне для сваёй сяброўкі і гаварыла, што яе ў пекла, якое пытанне, у яе яшчэ быў выбар. Выбар быў, апошні выбар, гадзіна смерці, есть выбар чалавека. Калі паставілі пытанне, выдаецца такое банальнае, звыклае пытанне, ці бы ты хацела сёння, бо паехала нядзеляю, пренебрегла святою імшою, ці бы ты хацела ў нядзелю пабыць на святой імшы, сказала: «Не мам ні часу, не». І вось гэта быў гэты адказ і быў дарогай да пекла. Гэты адказ і быў дарогай да пекла. Поэтому Христос ясна ставіць: я, як Бог, Бог вышэй за ўсё павінна. Калі Бог на першым месцы, усё будзе на сваім месцы. Чалавек зразумее, прыйдзе час, ласка Божая падзейнічае ў другім чалавеку, і чалавек зразумее, што для яго, таго чалавека, да якога ён адносіцца, Бог на першым месцы. І супраць Бога няма нікога, чтобы каб пашоў, а калі хто пойдзе, мы павінны зразумець, што няма ніколі выграных людзей, якія пайшлі супраць Пана Бога. Няма выграных людзей, яшчэ ніхто не выйграў, і хто падняў сваю руку, нават думку супраць Бога. Поэтому мы павінны быць у гэтым у нашым жыцці, у нашай штодзённасці ісці спакойна і рабіць у жыцці тое, што гэта з Божай воляю, чы гэта не з Божай воляй, дацаніць, калі выбар стаіць, што выбраць, паглядзець, што гэта па-божаму ці не па-божаму. Як не па-божаму і з Божым, ніколі, ніколі не павінна спрачацца, заўсёды выбіраць павінны Божае, дарагія браты і сёстры, гэта важна. І на гэта Христос звяртае сваю увагу: калі вы пайшлі за мною, то вы павінны ў сваім жыцці на першае месца ставіць мяне, кажа Христос. Не кагосьці, але мяне. Не нават тых найбліжэйшых, самых родных, выдавалася, дзеля каго вы жывяце ў гэтым свеце. А калі пытанне Христос, яны, Христос на першым месцы заўсёды павінен. І тады ўсё будзе на тым месцы. Паважаныя, сёння касцёл каталіцкі кананізаваў двух такіх святых італьянскіх маладых людзей. Аднаму было 14 гадоў, як памёр, другому было хіба 25 ці 26, недзе гэтак, я не паглядзеў годы яго жыцця, але той першы, старэйшы, жыў яшчэ ў 20-х хіба годах, на пачатку 20 стагоддзя, а гэты маладзенькі хлопец 14гадовы яшчэ нарадзіўся толькі ў 91 годзе. У 91 годзе, хіба ў 14 годзе ці ў 15 годзе, маючы. А не, ў чацвёртым годзе, бо 14 год только было, як памёр, прабачце. Але ўжо абвешчаны святым. І яшчэ мама яго жыве, гэтага хлопца. Мама, якая не заўсёды не была веруючая, як сама казала пра сябе, некалькі разоў толькі была ў касцёле за сваё жыццё да нараджэння гэтага хлапчука. І гэты хлапчук навучыў яе хадзіць да касцёла. Гэты хлапчук навучыў яе, напэўна, сустрэліся людзі, якія навучылі хлапчука першых малітваў, тыя, якія так ён быў ахрышчаны, напэўна, ў касцёле, і ласка Божая дзейнічала ў ім, шмат дзейнічала ў ім. І сёння мама была яго падчас, калі кананізацыя адбылася, то есть ён быў абвешчаны святым. І выдавалася, жыццё яго не было такое асаблівае, так мала таго, што ён любіў і да касцёла прыйсці і памаліцца перад Найсвяцейшым Сакрамэнтам асаблівым чынам, але ён, як і ўсе дзеці, таксама любіў інтэрнэт, любіў тэлефон, але не толькі любіў гэта, але стараўся выкарыстаць гэта на хвалу Божую і праславіць Божа праз гэтыя сродкі масавай камунікацыі. І з'яўляецца сёння як бы такім патронам, каб мудра мы маглі карыстацца вось з інтэрнэта, мудра маглі карыстацца сродкаў масавай камунікацыі. Это такі прыклад невялікі. Чалавек, які паставіў на Пана Бога у гэтым. І паглядзіце, так ён памёр і памёр маладым, і, напэўна, трэба было маці наракаць на Бога і паставіць, як жа ж так, ён малады, веруючы, ўсё, чаму так сталася. І ён мог наракаць на Бога, чаму я захварэў, бо хвароба трывала, была лейкамія, агрэсіўная форма лейкаміі. Чаму вось гэта мне сталася так, чаму вось я тут такі веруючы, я тут такі Божы? І чаму можна задаваць шмат пытанняў, але паставіў на першае месца Езуса. І тое, што Христос гаворыць, калі пшанічная зярнятка, упаўшы ў зямлю, не памрэ, не прынясе плёну, але калі памрэ, прыносіць плён 50-кротны, стокротны плён. І бачым, як гэтая зярнятка, якое ўпала зямлю, прынесла вялікі-вялікі плён у жыцці хрысціянскім не толькі для яго сабе, для сваёй сям'і, але для ўсяго чалавецтва, для ўсяго чалавецтва. Гэта вельмі важная такая падзея. Мы павінны паразважаць над гэтым здарэннем вельмі глыбока і даць прыклад нашым дзецям, унукам, што вось да святасці ёсць магчымасць дайсці. Да святасці можна дайсці, розным ёсць спосабы дайсці да святасці, нават вашыя спосабы дайсці да святасці. Але зразумець, на якім месцы знаходзіцца Езус у тваім жыцці. Вось гэта вельмі важна зразумець. І ніхто і нішто не перашкодзіць нашаму жыццю, дарагія браты і сёстры, і якое б яно ні было жыццё, калі мы зразумеем, што Бог на першым месцы, і нашыя адносіны паміж нашымі роднымі, блізкімі будуць направлены, будуць добрыя адносіны. І паміж бацькамі, паміж жонкаю, паміж дзяцьмі, паміж братамі і сёстрамі адносіны будуць направлены, калі усе зразумеюць, хто на першым месцы у цябе. І не трэба там бегаць, прасіцца, вось любіце мяне, бо я такі хорошы, я такі добры, паказвацца. Не, калі ты верыш у Бога, Бог дасць, Бог паблагаславіць цябе. Бог паблагаславіць цябе, і будуць адносіны да цябе добрыя. То есть ласка Божая, якая неабходная для нас і для збаўлення нашым. Галоўнае — быць з Богам. Чалавек, дарагія браты і сёстры, чалавек заўсёды можа быць здрайцаю. Чалавек, любы чалавек можа быць предателем, як кажуць. Гэта адназначна. Бо мы не ведаем, што можа паўліяць на таго ці іншага чалавека. Я памятаю такую гісторыю смешную, даўно-даўно расказвалі. Я яшчэ служыў у Багданава, і там расказвалі гісторыю, якая адбылася яшчэ ў часы савецкія. Адзін чалавек занимаў даволі вялікую пазіцыю, ну, должность такую. І, ну, конечно, всякае было ў гэтага чалавека, атрымоўваў пэўныя сродкі. Ну і лажыў жонцы, гаварыў усё. Знаете, жонцы принесли фотографии, рассказывали, что где подробили фотографии, где ён с другой, показали жонцы. Яна здала ўсё, што можна было здаць. Каб пасадзілі гэтага чалавека, бо была такая злая, аж не магла, як кажуць. Здала ўсё, дзе нават грошы лажыў, здала ўсё, абсалютна. Ну, потом, конечно, ёй сказали, что гэта ўсё было падроблена, кусала сабе локці, але не магла, на жаль, дастаць. І бачым, чалавек даверыўся вроде бы другому чалавеку. Гэта першае, паверыў другому чалавеку. Але, знаеце, у нашым жыцці бывае так, што Христос гаворыць часамі нам: «Отпусти нам», мы просим Христа у молитве «Отче наш»: «Прабач нам правіны нашы, які мы отпускаем нашим виноватым». Мы не знаем, як хто можа завініць перад намі ці яшчэ што-нибудь. Але заўсёды ставім на месца, як бы мы злосныя не былі на другога чалавека, але заўсёды паставім на першае месца Христа. І злость помимо воли, конечно, сама пройдзе. Я не говорю, что я святы, бронь Боже, я пакуль не памру, не буду святым, буду змагацца за святасць. Але і мне таксама бывае, калі хтосьці мне насоліць нешта, дык, кажется, не знаю, што зрабіў бы зараз. Але працаваць над сабою трэба, кожнаму працаваць з нас над сабою трэба, каб вось гэтага не выходзіла з нас. Бо гэта вельмі небяспечна для збаўлення нашым душы. Заўсёды паставіць на першае месца Божае. Які б блізкі не быў чалавек нам, на першае месца Божае паставіць. А чалавек гэты стане таксама на сваё месца. Памятаць, што збаўленне душы маёй — гэта найважнейшае, што есть у жыцці. Найважнейшае. І мы гэта павінны захаваць. І гэта Христос. І гэта тое, што Христос. А што гэта цяжка, дык Христос сам гаворыць: «Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, не можа быць маім вучнем». Гэта крыж, гэта цяжкасць. Нічога лёгкага ў гэтым жыцці не бывае, нічога лёгкае. Нават кажуць, сыр у мышалоўцы і то дарам не даецца. Вось, поэтому нічога лёгкага. Бачым, як гэты кароль, які пайшоў на вайну супраць, ён задумаўся. Бачым, як гэты будаўнік, які павінен рабіць вежу, павінен задумацца, ці ён здольны будзе, ці можа гэтае будаўніцтва пацягне некаторае время, як ён, дзе ён знойдзе гэтыя сродкі, калі яны закончацца, дзе ён затым знойдзе гэтыя сродкі. Поэтому, дарагія браты і сёстры, вера ў Бога, з аднаго боку, як бачым па сённяшніх святых, гэта штодзённасць, але таксама гэта так адрачэнне ад чагосьці. Штосьці мы павінны ў гэтым свеце ад чагосьці адказацца, ад чагосьці адрачыся, бо гэта важна для нашага збаўлення. Кагосьці паставіць павінны на першым месцы, і мы ведаем каго. Ось гэта сёння Христос хоча нам сказаць, і мы пастараемся, дарагія браты і сёстры, паслухаць Езуса Хрыста ў гэтым накірунку. Бо это важно. Не глядзім тое, што ён, кажется, такія словы высказаў, як гэта так, але задумаемся на самой справе у нашым жыцці, у нашым штодзённасці, у нашых адносінах да другіх людзей задумаемся, як гэта працуе. А як хочам патрэніравацца, калі ласка, ёсць магчымасць заўсёды. Пакуль жывём, ёсць магчымасць патрэніравацца. Ужо пасля смерці цяжка трэніравацца, але пакуль жывём, ёсць такая магчымасць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага Праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас. Сына паходзіць, і якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі і апостальскі Касцёл. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Праз сакрамант хросту мы сталіся Божымі дзецьмі, таму з даверам прадставім Богу Айцу нашыя просьбы. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб ён ратаваў свет ад граху і вёў усіх людзей да Бога. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго сустрэчы з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі ўмацаванню ў свеце сапраўднага спакою і справядлівасці. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе нашай краінай, каб яны клапаціліся аб шчаслівай будучыні свайго народа. Цябе просім. Молімся за глуханямых, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе, яны змаглі і яе вырашыць. Цябе просім. Молімся за нас, сабраны на гэтай Эўхарыстыі, каб супольная малітва пры алтары Пана наблізіла нас да Бога і паглыбіла нашу ўзаемную любоў. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святога Айца. Просім, каб мы, натхнёныя прыкладам святога Францішка, зразумелі ўзаемазалежнасць усіх стварэнняў, якіх любіць Бог, якія вартыя любові і пашаны. Цябе просім. Просім Божай ласкі, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, айца Фабіяна, выздараўлення для Геннадзія, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Просім заступніцтва айца Фабіяна і святых сённяшняга дня, святога Карла і святога П'ер. Просім пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, суцяшэння, выздараўлення для Таццяны і святла Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Прашу таксама айца Фабіяна, каб прычыніўся, дапамог у вырашэнні пэўнай справы. Цябе просім. Няхай Бог адарыць радасцю жыцця вечнага Івана. Цябе просім. Прашу Бога за ўсіх людзей, несправядліва асуджаных, несправядліва пакрыўджаных. Малюся за ўсіх цяжкахворых. Цябе просім. І за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, патрэбных ласкі збаўлення. Цябе просім. Божа, Ты праз ласку Духа Святога напоўніў дарамі любові сэрцы сваіх верных. Выслухай нашыя малітвы, учыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Сядайце. Нашыя дары прымі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане, хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы пыл мізэрны, марны, у цемры без Цябе блукаем, шлях нам асвяці. Просім, дай нам ласку Тваю, Пане, памажы нам да Цябе прыйсці. З табою ў небе разам, Тваю веліч і магутнасць вечна каб хваліць. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Божа, крыніца сапраўднай пабожнасці і супакою, дай, просім, каб гэтаю ахвярай мы належна ўшанавалі Тваю веліч і праз удзел Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы, Ойча ўсемагутны, вечны Божа. Твая бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснай моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ўнебаўшэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Супакой з табою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Пане Езу Хрысце, няхай прыняцце Цела і Крыві Божы, сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста няхай захавае мяне на жыццё вечнае. Амэн. Я святло свету, кажа Пан, хто ідзе за мною, не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымяні ў белы хосты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымяні ў белы хосты, забяры маю цемру. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам. Паблагаславі, а хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Паблагаславі, а хлеб падзялі паміж. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымяні ў белы хосты. Скрымяні ў белы хосты, забяры маю цемру, а крышыкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымяні ў белы хосты, забяры маю цемру. Кожны з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Усе разам. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух у Богу маім Збаўцы, бо Бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Усе разам. Кожны з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Молімся. Усемагутны Божа, Ты нас жывіш і ўзмацняеш сваім словам і найсвяцейшым сакрамэнтам. Учыні, каб мы, годна прымаючы гэтыя святыя дары Твайго Сына, маглі стаць удзельнікам Яго жыцця вечнага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле Міхале, бераж. Сядзьце, калі ласка. Душпастырскія аб'явы. Заўтра, 8 верасня, панядзелак, свята Нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. Святая Імша будзе ў нашай парафіі раніцай у 8 гадзін раніцы. Я, калі хто можа, запрашаю на 8 гадзін раніцы і ў 19 гадзін вечара. 12 верасня, пятніца, успамін Найсвяцейшага імя Марыі, урачыстасць у Мінскай катэдры, гэта таксама дзень малітваў пра заступніцтва айца Фабіяна. Кожны 12 числа месяца мы молімся пра заступніцтва айца Фабіяна. З 18 распачынае кола ружанцовага айца Фабіяна малітву. Хто якія мае просьбы, падзякі пра заступніцтва айца Фабіяна, можна кінуць у скарбонку помач з рэліквіярыем, альбо там таксама, альбо заставіць у кіоску. 13 верасня, субота, успамін святого Яна Залатавуснага, Хрызастома, біскупа і доктара Касцёла. У наступную нядзелю, 14 верасня, свята Узвышэння Святого Крыжа. У нас на нашых тэрэне парафіі ёсць капліца у Сверынава, капліца мае тытул Узвышэння Святого Крыжа. Ксёндз Кірыл паедзе туда на імшу ў 10:30 раніцы наступную нядзелю. Хто там са Сверынава, перадайце, калі ласка, каб прыйшлі на імшу, прыйшлі памаліцца. Наступную нядзелю святая імша будзе ў Столбцах у 9, у 11 і у 18. У 9 раніцы будзе святая імша отце Дажацерова, у 13:00 святая імша ў Новым Свержні і, як я ўжо сказаў, адпаведна ў 10:30 у Сверынава будзе святая імша таксама. Запрашаю. Закончваем тыдзень малітваў пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, якую ушаноўваем у вобразе Суцяшэння. Я шчыра дзякую ўсім, хто прыняў на працягу тыдня актыўны ўдзел у гэтых малітвах. Гэта Божая ласка, што мы молімся. Наша асноўная місія вось, як веруючага чалавека — это малітва. Малітва — гэта кантакт з Богам. Поэтому памятаем, што вось паказальнік таго, чалавек веруючы ці не веруючы, гэта моліцца ці не моліцца гэты чалавек. Як не моліцца, бяда, веры яго амаль што няма. Поэтому першы паказальнік веры чалавека веруючага — гэта ён моліцца. Таксама хачу узгадаць, што працягваецца запіс дзяцей на заняткі па рэлігіі. Заняткі распачынаюцца ў аўторак 9 верасня. Расклад ёсць на дошцы аб'яў пры ўваходзе да касцёла. Хто зацікаўлены, можа сфатаграфаваць і мець гэты расклад. Я хачу падзякаваць за вашы ахвяраванні на працы пры касцёле. Асноўныя працы, якія мы праводзім пры касцёле, гэта, як бачна, галоўны алтар. Прадаўжаем рабіць паступова галоўны алтар, малюем абразы святой Тэрэсы Дзіцятка Езус і святого Яна Паўла II. І вось гэтыя элементы яшчэ пазалаціць трэба, троху не хапіла нам тых кніжачак сусальнага золата. Мы выдалі даволі многа, і зараз яшчэ трэба троху. Я буду вельмі ўдзячны за вашы ахвяраванні на гэтую мэту. Таксама далей вядзецца праектныя працы па нашай капліцы. Там праектыўнае бюро працуе над гэтым і кажуць, патроху, но трэба будзе прадоўжыць яшчэ дазвол на праектныя працы. Мы будзем старацца, каб нармальна ўсё было там, дзе стары касцёл быў, капліца святого Дамініка, дзе калісьці перанясем таксама парэшткі нашага айца Фабіяна, і яны будуць на тым законным месцы знаходзіцца. Успокойте этого человека, мужчины, поднимитесь и уберите его отсюда. Уберите его отсюда, уберите его отсюда. Ну, выведите его с костела. Бывает такое. Это самый. Потом далей, што мы таксама вядзем пытанне пра арган, набыванне аргана, гэта вельмі важна, арган для нашага касцёла. Будзем старацца, каб таксама мець арган і каб у нашым набажэнстве былі прыгажэйшыя. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Пану Богу. Фабіяне, наш цудатворца, стаў клічы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў клічы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў клічы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём. Табе святая ўся патрэбе, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец Ты дасыль чакаем, Ружанцова Панна Марыя. У Цябе ратунку мы шукаем. Літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя. Маці, ты прыйшла з адным жаданнем ратаваць людзей ад пакаяння.